пісьмовыя помнікі наратыўнага характару. Усе вядомыя сучаснай навуцы летапісы і хронікі, якія маюць каштоўнасць як крыніцы па генезе ВКЛ, створаны за межамі панямоння. У гістарыяграфіі выказваліся меркаванні аб існаванні ўласнага летапісання ў полацкай і наваградскай землях, помнікі якога да нас не дайшлі. Таму пра нараджэнне новай дзяржавы нам вядома ад назіральнікаў збоку. Падзеямі ў суседняй Літве яны цікавіліся галоўным чынам у выпадку перасячэння іх са справамі родных краёў аўтараў летапісаў і хронік. Большая частка інфармацыі аб ходзе працэсу дзяржаўтварэння здабыта гісторыкамі з двух наратыўных крыніц, узнікшых амаль адначасова ў канцы 13 стагоддзя – галіцка-валынскага летапісу і лівонскай старэйшай рыфмаванай хронікі. Усе астатнія крыніцы, як наратыўнага, так і актавага характару, толькі дапаўняюць дзве першыя. Самай каштоўнай крыніцай па генезісу ВКЛ з'яўляецца трэцяя частка іпацеўскага летапісу, якая ўяўляе сабой галіцка-валынскі звод і вядзе аповед аб падзеях ад пачатку да канца 13 стагоддзя. Гэты звод быў складзены ў канцы 13-га, ці на зыходзе 80-х, пачатку 90-х гадоў 13 стагоддзя і дайшоў да нас у пазнейшых копіях. Дзмітрый Ліхачоў у асцярожнай форме выказаў меркаванне аб магчымым уключэнні ў гэты звод пінскіх летапісаў апошняй чвэрці 13 стагоддзя. Арсень Насонаў, аналізуючы помнік, заўважыў, што апошнія артыкулы іпацеўскага летапісу адносяцца не да галіцка-валынскіх князёў, а да турава-пінскіх. Да таго ж, у самім тэксце ёсць некаторыя ўказанні на пінскія ўстаўкі. Пінскі перапісчык галіцка-валынскага арыгінала па ходу аповеду ўстаўляў інфармацыю аб мясцовых справах. Таму Насонаў прыходзіць да высновы, што, цытата, агульны арыгінал іпацеўскага і хлебнікаўскага спіскаў, канец цытаты, летапісу, датаваных адпаведна каля 1425 года ці сярэдзіны 15 стагоддзя іпацеўскі і 16 стагоддзя хлебнікаўскі, цытата, пісаўся відавочна ў турава-пінскім княстве, канец цытаты. Па ходу разгортвання аргументацыі даследчык апускае дапушчэнні, відавочна, і гаворыць аб, цытата, уладзімірска-валынскім зводзе Мсціслава, які дайшоў да нас у пінскім спіску ці рэдакцыі, канец цытаты. Увагу галіцка-валынскага летапісу да панямонскіх спраў можна вытлумачыць актыўнай палітыкай галіцка-валынскай дзяржавы на Панямоне ў 20-х-90-х гадах 13 стагоддзя. Яна змагалася за кантроль над панямонскімі землямі, найперш той іх часткай, якая была грунтоўна скаланізавана усходнімі славянамі. Летапіс паведамляе аб самых розных панямонскіх справах 13 стагоддзя, войнах з яцвагамі, літоўцамі, аб дамове групы літоўскіх князёў з валынянамі 1219 года і гэтак далей. Галіцка-валынскі звод не меў падзелу на гадавыя запісы. Пазнейшая разбіўка па гадах аказалася недакладнай і была скрупулёзна выпраўлена Міхайлам Грушэўскім. Кароткія, часта адрывачныя звесткі летапісу даносяць да нас не толькі інфармацыйныя, але і эмацыйныя водгукі падзей 13 стагоддзя. Таго напружанага жыцця, шалёнай барацьбы, калі падлязгаць зброі, праз кроў, смерць, але таксама праз памяркоўнасць, праз добрасуседскую згоду нараджалася новая дзяржава. Крыжацкія хронікі – неацэнныя крыніцы па ваеннай гісторыі, для нашай тэмы каштоўныя найперш звесткамі геаграфічнага характару, пададзенымі ў ходзе апісання ваенных падзей. Гэтая інфармацыя дапамагае арыентавацца ў тэрытарыяльнай структуры ВКЛ у 13-14 стагоддзі. У прыватнасці акрэсліць прыблізнае месцазнаходжанне літоўскай зямлі, ад якой атрымала назву ўся дзяржава, а таксама зразумець, як адбывалася геаграфічнае пашырэнне гэтай назвы. Лівонская старэйшая рыфмаваная хроніка – другі па часу стварэння лівонскі твор наратыўнага характару. Першым была знакамітая хроніка Лівоні Генрыха Латвійскага. Яна была напісана каля 1290 года на сярэдненямецкім дыялекце і складаецца з 12017 рыфмаваных радкоў. Імя аўтара невядома, толькі па некаторых указаннях з тэксту і асаблівасцях мовы устаноўлена, што ён быў рыцарам Лівонскага ордэна. Доўгі час на падставе пазнейшага допісу на адным з рукапісаў хронікі аўтарства памылкова прыпісывалі Дзітлібу фон Альнпеке.
Хроніка уяўляе сабой твор так званай рыцарскай паэзіі і акцэнтуе ўвагу найперш на апісанне ваенных дзеянняў. Аповед пачынаецца ад сярэдзіны 12 стагоддзя і даводзіцца да 1290 года. Аўтар дэталёва распавядае пра войны Лівонскага ордэна з курамі, семігаламі, эстамі і адносна шмат увагі пасвячае Літве і Русі. У пачатковай частцы хронікі шмат памылак і недакладнасцей. Напрыклад, недакладна пададзены час адкрыцця немцамі Лівоніі, пераблытаны імёны першых рыжскіх біскупаў і гэтак далей. Больш верагоднай інфармацыя становіцца пачынаючы ад першых дзесяцігоддзяў 13 стагоддзя і асабліва дакладна апісваецца падзеі ад канца 70-х гадоў да 1290 года, храналагічна блізкія да часу жыццядзейнасці самога аўтара. Даследчыкі заўважылі, што часам аўтар у імкненні да зграбнай рыфмы мог не вытрымліваць вернасці фактам. Ён мала зважаў на храналогію, ва ўсім яго творы ёсць толькі 3 гадавыя даты – 1143, 1279 і 1290 год. Тым не менш, названы твор утрымлівае разнастайную інфармацыю палітычнага і геаграфічнага характару і лічыцца важнай крыніцай па пачатковай гісторыі ВКЛ. Даволі шмат у ім інфармацыі аб унутраных справах Літвы. Напрыклад, аўтар паведамляе, што бацька Міндаўга быў вялікім каралём. Сам Міндаўг – багаты кароль, які жыве ва ўласным умацаваным паселішчы і можа выставіць вялікае войска. Дзве важнейшыя крыніцы – галіцка-валынскі летапіс і старэйшая рыфмаваная хроніка ўзаемадапаўняюцца і адначасова з'яўляюцца верыфікатарамі адна для другой. Гэтыя наратыўныя творы ўзніклі амаль адначасова, але незалежна адзін ад другога ў розных геаграфічных і культурных асяродках. Таму падзеі, зафіксаваныя абодвумі помнікамі, можна упэўнена лічыць меўшымі месца ў рэальнасці. Не так даўно, у 1979 годзе, была апублікавана яшчэ адна крыніца з 13 стагоддзя «Апісанне земляў» ці дублінскі рукапіс, аўтар якой прысутнічаў на цырымоніі каранацыі Міндаўга. Адкрыў і апублікаваў новую крыніцу амерыканскі даследчык Мервін Л. Колкер. Рукапіс «Апісанне земляў» захоўваецца ў бібліятэцы Англіканскага універсітэта ў Дубліне, Ірландыя. Ён уключаны ў кодэкс 13 стагоддзя, усяго 406 старонак, у якім займае старонкі нумар 3-4. Устаноўлена, што рукапіс з'яўляецца копіяй, блізкай па часу стварэння да арыгінала. Лічыцца, што апісанне земляў, па ўсёй верагоднасці, было ўступам да працы аб татарах, лёс працы невядомы. Аўтар твора прымаў удзел у крыжовым паходзе чэшскага караля Атакара на Самбію, адна з земляў Прусіі, у 1255 годзе. Вёў місіянерскую дзейнасць у Яцвягіі, Нальшанах і Літве. Пісьмовыя крыніцы па генезе ВКЛ, ды яшчэ сучасныя працэсу дзяржаўаўтварэння можна палічыць па пальцах. Таму адкрыццё новага такога дакумента стала значнай падзеяй і выклікала вялікую цікавасць сярод даследчыкаў. Разгарнулася дыскусія наконт асобы аўтара і дакладнага часу напісання твора. Публікуючы новы помнік, Мервін Л. Колкер падаў верагодную, на яго погляд, дату стварэння рукапісу – 1255 год. Караль Гурскі вывеў, што твор быў напісаны паміж 1255 і 1260 гадамі, паколькі аўтар падае інфармацыю аб паходзе караля Атакара ў 1255 годзе і не ўзгадывае ні пра адыход Міндаўга ад каталіцтва ў 1260 годзе, ні пра яго смерць у 1263 годзе. Апошняе датаванне было прынята іншымі даследчыкамі. Толькі Вячаслаў Чамярыцкі і Александр Жлукта падаюць, не прыводзячы аргументацыю, што рукапіс мог быць створаны крыху пазней, у 60-е гады 13 стагоддзя. Больш складанай аказалася справа з вызначэннем асобы аўтара рукапісу. Караль Гурскі разглядзеў 4 магчымыя кандыдатуры і вывеў, што верагодным аўтарам твора мог быць біскуп Яцвягі Генрых, які працаваў тут ад 1249 года, пазней пакінуў названую краіну і ў 1258-1261 годзе знаходзіўся на тэрыторыі Чэхіі, Аўстрыі і Германіі. Выснову гэтую падтрымалі Герард Лабуда і Крыштап Стопка. Аднак Ежы Ахманскі прыйшоў да высновы, што праўдападобным аўтарам мог быць францысканскі манах Адольф, названы ў якасці сведкі пры складанні дакумента Міндаўга ў ліпені 1253 года. З пэўнасцю можна сцвярджаць, што аўтар быў духоўнай асобай, бо вёў місіянерскую дзейнасць і належаў, наверагодней,
да дамініканскага ці францысканскага манаскага ордэна. Больш дакладнае акрэсленне асобы аўтара на падставе наяўнай інфармацыі немагчыма. На вялікі жаль, апісанне земляў не падае амаль ніякай новай, невядомай даследчыкам інфармацыі. Аўтар быў сведкам каранацыі Міндаўга, але не інфармуе аб месцы, дзе праходзіла ўрачыстасць, што было б вельмі важна для сутнаснай ацэнкі ўсяго працэсу дзяржаўаўтварення. Новая адкрытая крыніца яшчэ раз пацвярджае вядомыя факты. Напрыклад, што Літва межавала з Руссю і была назвай адной з земляў, гэтаксама як Найшаны і іншыя. Аўтар рукапісу звяртае ўвагу на лёгкасць прапаведавання хрысціянства сярод ліцвягаў, літоўцаў і наршанцаў, бо яны, цытата, узгадаваны ад самой калыскі хрысціянскімі карміцелькамі, канец цытаты. Ежы Ахманскі убачыў у гэтым паведамленні сведчанне балтаславянскага супрацьстаяння і наяўнасці між літоўцаў палонных хрысціянскіх жанчын, русінак і полек. Аднак больш верагодным выглядае сведчанне сучасных археолагаў і лінгвістаў аб існаванні буйной зоны змешанага балтаславянскага насельніцтва і мірным характары міжэтнічных кантактаў на Панямонні. Відавочна, паспяховае даследаванне генезісу любой дзяржавы магчыма толькі ў кантэксце агульнага развіцця гістарычнага працэсу. Таму вельмі важнае значэнне мае вывучэнне сітуацыі ў рэгіёне як напярэдадні, так і пасля ўтварэння ВКЛ. Каштоўныя звесткі аб жыцці насельнікаў Панямоння ў 11-13 стагоддзі падаюць нам помнікі ўсходнеславянскага летапісання кіеўскага, галіцка-валынскага, наўгародскага, пскоўскага. Гэтыя помнікі мелі агульныя вытокі, ствараліся ў адной культурнай і моўнай прасторы, узаемадапаўняліся і перапісваліся адзін з другога. Бывае даволі цяжка, а часам немагчыма аддзяліць адзін ад другога, разабрацца ў шматлікіх выпісках, перапісках, устаўках, пераапрацоўках. Таму усходнеславянскае летапісанне 12-13 стагоддзя разглядаецца як адзінае цэлае. Усходнеславянскія летапісы паказалі агрэсіўную паставу кіеўскіх князёў адносна балцкіх плямёнаў на Панямонні ў 11-й, першай палове 12 стагоддзя. Ужо аповесць мінулых часоў, пачатак 12 стагоддзя, паведамляе аб балцкіх плямёнах на Панямонні і паходах рускіх князёў на Яцвягію, Судовію, Літву, Прусію, Голіць. З 12 стагоддзя на старонках усходнеславянскіх летапісаў з'яўляюцца звесткі аб існаванні панямонскіх гарадоў. На пачатку гэтай інфармацыі аб гародні і ўдзеле гарадзенскіх князёў у палітычным жыцці Русі. 13 стагоддзям датуюцца першыя прамыя звесткі аб Наваградку, Ваўкавыску, Слонімі і іншых паселішчах Панямоння. Летапісы зафіксавалі актывізацыю ваенна-рабаўнічай дзейнасці летапісных літоўскіх плямёнаў, пачынаючы з 80-х гадоў 12 стагоддзя. Апісалі дакладныя накірункі, ход і вынікі паходаў. Яны адзначалі факты полацка-літоўскага супрацоўніцтва, калі атрады літоўцаў выступалі ў якасці саюзнікаў некаторых полацкіх князёў. Дзякуючы такой падрабязнай фіксацыі можна заўважыць, што літоўцы ніколі не нападалі на ўсходнеславянскія гарады Панямоння, гэтаксама як і на полацкую зямлю. Гэтая акалічнасць надзвычай важная для сутнаснай ацэнкі генезы ВКЛ. Знайшла сваё адлюстраванне ў летапісах і барацьба за дамінаванне ў Панямонні паміж галіцка-валынскай дзяржавай і маладым ВКЛ. Важнымі крыніцамі па пачатковай гісторыі ВКЛ з'яўляюцца наўгародскія і пскоўскія летапісы. Самы старажытны з усіх захаваных наўгародскіх і ўвогуле старажытна-рускіх летапісных помнікаў сінадальны спісак наўгародскага першага летапісу старэйшага зводу датуецца 13-14 стагоддзям. Астатнія дайшлі да нас у спісках 15-19 стагоддзя. Нягледзячы на агульную мясцовую арыентацыю, гэтыя крыніцы падаюць шмат важнай інфармацыі па нашай тэме, адносінах летапісных літоўцаў з суседнімі ўсходнеславянскімі дзяржавамі, Рэгай, Лівонскім ордэнам і гэтак далей. Знайшлі водгук таксама падзеі, звязаныя з самім працэсам дзяржаўаўтварення на Панямонні. Уласнае летапісанне ў Новгарадзе Вялікім пачалося яшчэ ў 11 стагоддзі. Новгарадскія летапісы фіксуюць актывізацыю нападаў літоўцаў на землі самой рэспублікі, як і на іншых суседзяў, пачынаючы з 80-х гадоў 12 стагоддзя. Добра асветлены полацкія справы, полацка-літоўскія сумесныя дзеянні, пскоўска-літоўскія адносіны, напрыклад, прыход у Пскоў князя Даўмонта. Сцісла апісваюцца падзеі часоў Міндаўга і яго наступнікаў і гэтак далей.
Пскоўскае летапісанне пачалося пазней за новгарадскае, у 13 стагоддзі, калі распачаўся ўздым эканамічнага жыцця гэтага горада-рэспублікі. Яно яшчэ ў большай ступені, чым новгарадскае, было арыентавана на мясцовае жыццё. Тым не менш, у пскоўскіх летапісах знайшлі адлюстраванне шматлікія знешнепалітычныя падзеі, у тым ліку і некаторыя, звязаныя з пачаткам ВКЛ. Напрыклад, у 2 рэдакцыях пададзена аповесць аб князе Даўмонце. Памянута смерць Міндаўга, апісваюцца літоўска-пскоўскія войны і саюзы. Вывучэнне названых крыніц шмат дае для разумення працэсу ўтварэння ВКЛ. Напрыклад, яны паказваюць значную розніцу ў кантактах літоўска-полацкіх і адносінах літоўска-новгарадскіх, літоўска-пскоўскіх ці літоўска-смаленскіх. Першыя былі выразна саюзнымі, астатнія пераважна варожымі. Гэтая розніца мае прынцыпова важнае значэнне для разумення сутнасці працэсу ўтварэння ВКЛ. Аднак большасць даследчыкаў, на жаль, ці не заўважала, ці не прыдавала ёй значэння. За пару дзесяткаў гадоў перад пачаткам на панямоне працэсу паўстання ВКЛ быў напісаны надзвычай цікавы, да таго яшчэ самы першы і самы знакаміты твор сярэднявечнай прыбалтыйскай гістарыяграфіі «Хроніка Лівоніі» Генрыха Латвійскага. Хроніка лічыцца каштоўнай крыніцай не толькі па гісторыі самой Лівоніі, але таксама суседніх Літвы, Русі, да яшчэ Даніі і Швецыі. Гэты твор на працягу 2,5 стагоддзяў ад 40-х гадоў 18 стагоддзя да пачатку 90-х гадоў 20-го стагоддзя вытрымаў каля 20 выданняў на 6 мовах. Аўтар хронікі Генрых, святар латгалаў, якія жылі па берагах ракі Імера на поўначы Латвіі. Ён нарадзіўся ў 1187 ці 1188 годзе дзесьці ў ніжняй Германіі і памёр каля 1259 года. Будучы святаром у рыжскім архіепіскапстве, Генрых выступае ў сваім творы найперш як абаронца інтарэсаў гэтай арганізацыі. Аповед аб прымусовай хрысціянізацыі ліваў, латгалаў і эстаў ён пачаў ад 80-х гадоў 12 стагоддзя і давёў да 1227 года. Хоць Генрых даволі рэдка упамінаў аб падзеях, якія адбываліся за межамі Лівоніі, тым не менш праца яго лічыцца каштоўнай крыніцай і па гісторыі суседніх краёў. Для нас твор айца Генрыха важны яшчэ з прычыны храналагічнай блізкасці часу яго стварэння да пачаткаў ВКЛ. У ім маецца цікавая інфармацыя аб летапісных літоўцах, аб іх адносінах з лівонскімі тубыльцамі, немцамі, эстамі, Псковам, Вялікім Новгарадам і Полацкам. Змаганне Полацка за захаванне свайго ўплыву ў Прыбалтыцы, драматычная абарона і страта апорных пунктаў гэтага ўплыву Герсекі і Кукейнеса, полацка-літоўскае ваеннае супрацоўніцтва, актывізацыя ваеннай рабаўнічай дзейнасці літоўцаў і шмат якія іншыя падзеі старанна зафіксаваны храністам. Дзякуючы яго працы мы можам скласці даволі дакладнае ўяўленне о міжнародна-палітычнай сітуацыі ў рэгіёне напярэдадні ўтварэння ВКЛ. Цікава, што якраз храналагічны адрезак, ахоплены хронікай Лівоніі, некаторыя гісторыкі лічаць часам фармавання этнічнай літувійскай дзяржавы, папярэдніцы ВКЛ. Між тым, у творы Генрыха няма ніводнай узгадкі аб гэтай таямнічай і, па ўсёй верагоднасці, міфічнай дзяржаве. Даследчыкі заўважылі, што літоўскіх правадыроў храніст называе гэтаксама, як галоўных людзей іншых мясцовых плямёнаў. Цытата князьмі і старэйшынамі літоўцаў, канец цытаты. Прынцэпс ац сеньорес, а ў той жа час рускіх князёў тытулуе каралямі. Регіс, регулус, ставячы іх на адзін узровень з каралямі Даніі і Швецыі. Полацкага і новгарадскага князя часам называе Магнус Рекс. Малавядомымі і не толькі важнымі для нашага даследавання крыніцамі з'яўляюцца помнікі лівонскага манастырскага летапісання 13-14 стагоддзя. Манастырскія аналы былі пачатыя ў другой палове 13 стагоддзя. У старэйшым лівонскім манастыры цэсцарыянцаў у Дзюнамонде, Даўгагрыва, Латвія, а пазней працягнутыя ў Рызе і Роненбурзе, Руена. Апісанне ў суме ахоплівае перыяд ад 1211 до 1348 года. Акрамя масы легендарных звестак, манастырскія аналы утрымліваюць і праўдзівую інфармацыю. Як звычайна, галоўную ўвагу храністаў прыцягвалі справы ўласнага краю, але акрамя здарэнняў мясцовага маштабу аналы паведамляюць і аб буйнейшых падзеях, у тым ліку пра барацьбу з ВКЛ.
Названымі крыніцамі карыстаўся ў 16 стагоддзі Мацей Стрыкоўскі для напісання сваёй хронікі. Цікавую інфармацыю большай часткай геаграфічнага, а таксама палітычнага характару падаюць крыжацкія хронікі 14 стагоддзя, дапаўняючы сучасныя ім часткі новгарадскіх і пскоўскіх летапісаў. Гэтая інфармацыя найбольш дакладная пры апісанні падзей, блізкіх да часу стварэння твораў. Шырокую вядомасць атрымала хроніка прускай зямлі, напісаная святаром з Тэўтонскага ордэна Пятром Дзюбургам. Гэта першая зводная праца па гісторыі Прусіі, ставшая асновай для ўсіх наступных, стваралася ў 20-е гады 14 стагоддзя ў Кёнігсбургу і была закончана ў 1326 годзе. Тады ж аўтар прадставіў яе хохмайстру, а пазней дапісаў яшчэ адну частку, давёўшы аповед да 1330 года. Адна з 4 кніг хронікі, менавіта трэця, прысвечана апісанню войнаў ордэна з прусамі, жамойтамі і ліцвінамі з 1231 до 1326 года. Інфармацыя з усходніх і паўднёвых рубяжоў ордэнскай дзяржавы становіцца асабліва насычанай, пачынаючы з мяжы 13 і 14 стагоддзя. Дзюбург, падобна, шырока карыстаўся вуснымі аповедамі сведкаў, а таксама пісьмовымі справаздачамі, якія памежныя камутры высылалі да вялікага маршала ў Кёнігсберг. Адным з прыкладаў такіх справаздач з'яўляецца Вегеберхіте з 80-х гадоў 14 стагоддзя, дэталёвае данесенне крыжацкіх інфарматараў аб дарогах і паселішчах у Літве. Гістарычныя звесткі, пададзеныя Дзюбургам, маюць амаль выключна ваенна-геаграфічны характар. У канцы 40-х гадоў 14 стагоддзя ў Лівоні была створана так званая малодшая рыфмаваная хроніка, напісаная на ніжнянямецкам дыялекце. Аповед яе ахопліваў перыяд ад 1315 до 1348 года. Аўтар Барталамей Хуэнеке працаваў святаром пры лівонскам ландмайстры і меў магчымасць карыстацца ордэнскімі архівамі. Ён апісваў унутраныя падзеі, а таксама войны лівонцаў з Літвой і Русю, асабліва з Псковам. Апавядаецца пра барацьбу ордэна з Рыгай да яе заканчэння ў 1330 годзе, пра паўстанне эстаў і іншае. На жаль, хроніка дайшла да нас толькі ва ўрыўках, рассеяных па пазнейшых хроніках, напісаных прозай. Самы вялікі кавалак змешчаны ў 16-вечнай гісторыі Лівоніі Йогана Рэнера. Ход падзей ад з'яўлення немцаў у вусці Дзвіны 80-е гады 12 стагоддзя да 1378 года апісвае ў сваёй хроніцы Лівоні Герман фон Вартберге. Ён паходзіў, відаць, з паўночнай Германіі, таксама, як і Хуэнеке, працаваў святаром пры ландмайстры і акрамя таго выконваў дыпламатычныя даручэнні. Мяркуючы па вялікай колькасці інфармацыі аб барацьбе ордэна з ВКЛ, аўтар сам прымаў удзел у ваенных дзеяннях. Хроніка прускага Геральда Віганда фон Марбурга была закончана ў 1394 годзе. Яна уяўляе сабой узор рыцарскага эпосу і прысвечана галоўным чынам апісанню войнаў з ВКЛ з 1293 до 1394 года. Важную інфармацыю аб польска-літоўскіх адносінах падчас генезы ВКЛ, аб першых спробах хрысціянізацыі Літвы утрымліваюць польскія летапісы. Найперш велікапольская хроніка, аналы пазнанскай і кракаўскай капітул. Летапісы мясцовага ВКЛаўскага паходжання, называемыя ў літаратуры беларуска-літоўскімі, узнікшыя ў 15-16 стагоддзі, не могуць лічыцца надзейнымі крыніцамі па ранняй гісторыі ВКЛ. Змешчаная ў іх легендарная частка з апісаннем паходжання літоўскай шляхты і гісторыі ВКЛ да смерці Гедыміна была канчаткова аформленая ў першай палове 16 стагоддзя. Першы варыянт змешчаны яшчэ ў Яна Длугаша, 15 стагоддзя, і з'яўляецца гістарычна-публіцыстычным творам свайго часу. Гістарычная навука прызнала фантастычнымі паведамленні аб паходжанні кіруючай дынастыі з Рыма ад Палямона, сваяка імператара Нейрона. Ёсць і іншыя варыянты аб заснаванні прадстаўнікамі гэтай дынастыі ў 13 стагоддзі. Наваградка, аднаўленні пасля татарскага пагрому Гародні, Бярэсця і да таго падобныя звесткі.